Што насамрэч азначае быць свабодным? Фармальна падручнікі кажуць нам, што дэкаланізацыя гэта канец каланіялізму. Гэта працэс, падчас якога імперскія нацыі губляюць кантроль і перастаюць дамінаваць над замежнымі тэрыторыямі. Гісторыя паказвае нам хвалі гэтага працэсу, развал імперый, уздым вызваленчых рухаў, змену глабальных сістэм. І нас вучылі, што апошняя вялікая хваля адбылася пасля халоднай вайны з распадам Савецкага Саюза. Але давайце будзем цалкам шчырымі з самімі сабой. Паглядзіце на рэальнасць Украіны і Беларусі сёння, ці сапраўды СССР распаўся. Межы, праўда, змяніліся, сцягі змяніліся, але імперыя не знікла проста так. Яна перамясцілася ўнутр людзей, і яны распаўсюджваюць атруту кожны дзень. Істота, вядомая як Homo Sovieticus, усё яшчэ блукае па нашых краінах, жыве ў галавах людзей і кожны дзень прыносіць велічэзную шкоду. Акрамя стварэння ватніка ў часы СССР, Масковія таксама прывяла мільёны маскавітаў на нашай землі, і яны жывуць сярод нас і распаўсюджваюць сваю атруту. Калі пачынаеш дэкаланізавацца, пачынаеш выразна бачыць людзей. Гэты чалавек украінец, бо ён прытрымліваецца украінскіх каштоўнасцей. Гэты чалавек Homo Sovieticus, вата, бо яго галава забіта савецкімі каштоўнасцямі. А другі чалавек гэта чысты маскавіт, які выступае за маскоўскі свет і свядома распаўсюджвае яго ўнутры Украіны і Беларусі. Такая яснасць дазваляе дзейнічаць адпаведна і не панікаваць. Кожны дзень мы бачым закіды, нібы украінцы таксічныя, усё прапала, карупцыя і так далее, і так далее. Але кожны раз, калі вядзецца пра такіх людзей, гэта людзі з украінскімі пашпартамі, а не сапраўдныя украінцы. І такія закіды, і такія украінцы – гэта работа ворага. І пачатак дэкаланізацыі пачнецца з фільтрацыі грамадства. Каб зразумець, хто працуе на свабодную, незалежную, квітнеючую Украіну, а хто супраць яе. У новай серыі відэа я хочу пагаварыць пра дэкаланізацыю Украіны і Беларусі і канкрэтныя маленькія крокі, якія трэба зрабіць, і абстрактныя вялікія такія high-level рэчы. Дэкаланізацыя краіны, дэкаланізацыя грамадства і чалавека канкрэтнага – гэта шматлікія змены. Нам трэба зразумець, як каланізатары здолелі ўзламаць наш мозг, і потым мы зможам яго перапраграмаваць. Гэта зрабіць непроста, таму што наш мозг створаны так, каб абараняць яго ад зменаў і ад новай інфармацыі. Нам хочацца, каб усё было камфортненька. Калі вы пачынаеце гаварыць пра дэкаланізацыю, падсвядомасць выстаўляе ахоўныя механізмы. Вам цяжка, лянота. І праз некалькі дзён вы пачынаеце рабіць тое самае, што і рабілі раней. Чаму мы не хочам змяняцца? Чаму мы актыўна блакуем новую інфармацыю? Таму што змены патрабуюць энергіі, і яны прымушаюць нас прызнаць, што часткі нашай ідэнтычнасці былі сканструяваны акупантам. Мы рабілі тое, што хоча акупант. Гэта вельмі цяжка зразумець і прыняць. Вельмі цяжка сказаць сабе «я памыляўся, я памылялася». І шмат людзей ужо на гэтым этапе скажуць «стоп», таму што для іх гэта занадта балюча. Яны не могуць перажыць гэту боль і пайсці далей. І гэта нармальна, гэта чалавечае наша, гэта не віна чалавека, які быў акупаваны. Калі вы усвядомліваеце, што музыка, якую вы слухаеце, мова, якую вы выкарыстоўваеце, гістарычныя міфы, у якія вы верылі, яны былі створаны для таго, каб зрабіць вас паслухмянымі рабамі, ваш мозг, конечно, пачынае супраціўляцца. Гэта нармальна, таму што мозг хоча камфорту. Але каб па-сапраўднаму стаць свабоднымі, мы павінны адкрыцца для змен. Змяніць сваю сістэму, нервовую, свой мозг з закрытай сістэмы
на адкрытую. Вы павінны актыўна шукаць новую інфармацыю і, што самае галоўнае, неадкладна пераводзіць нашы думкі, аснованыя на новай інфармацыі, у дзеянні. Простая практычная парада — гэта пагружэнне ў беларускамоўнае асяроддзе, поўнае і бескампраміснае. Вазьміце свой тэлефон, перавядзіце ўсю прыладу на рэжым, дзе галоўнай будзе беларуская мова. Перавядзіце свой кампутар на беларускую мову. Змяніце праграму Ютуба, напрыклад, раскладку Ютуба на беларускую мову. І ваш мозг пачне перамыкацца на новую мову абсалютна арганічна.